кожнага кутка нашай краіны свая унікальная гісторыя. Вёска-востраў перажыла мноства падзей, ад вялікіх перамог да трагічных страт. Але кожны жыхар унёс свой уклад у яе развіццё і захаванне традыцый. Гісторыя кожнага населенага пункта у памяці яго жыхароў. Сёння вёска-востраў жыве сваім жыццём, захоўваючы памяць аб мінулым. Далучайцеся да нас, каб даведацца больш аб гэтай цікавай гісторыі. Тут вы знойдзеце рэдкія архіўныя фотаздымкі, успаміны старажылаў, унікальныя факты і дакументы. Даведайцеся, як мянялася жыццё ў вёсцы, як яна развівалася і як нашы продкі будавалі будучыню. Мы беражліва збіралі кожную дэталь, каб захаваць гэтую памяць і зрабіць яе агульнадаступнай. Гэты рэсурс – ваш даведнік у мінулае. Адкрыйце для сябе гісторыю сваёй малой радзімы нанова.